Нядзеля цудоўны выходны дзень і будзем верыць, свет з кожным днём змяняецца да лепшага, а значыць і навіны нашыя будуць як мага больш цешыць і натхняць. Пра што сёння выданне? Сталіца ветлівай 40-мільённай Польшчы з дэмакратычнай Беларуссю. У розных кутках свету свядомыя суайчыннікі выйшлі на акцыі падтрымання вольнасці радзімы. Жахлівыя лічбы пераследу рэжымам Лукашэнкі палітычных актывістаў і шэраговых грамадзянаў Беларусі. Сімвалічная клетка ў цэнтры Варшавы. Як абяцаў прэзідэнт Варшавы і экс-кандыдат на пасаду прэзідэнта Рэспублікі Польша Рафал Часкоўскі, 9 жніўня былі пасвечаныя ілюмінацыі з выявай беларускіх гістарычных і выключна нацыянальных бел-чырвона-белых колераў найбольш знакавыя мясціны сталіцы краіны – Палац культуры і навукі ды Селезска-Дамброўскі мост. 237-метровы Палац культуры і навукі размешчаны ў самым сэрцы Варшавы ля цэнтральнага вакзалу на Параднай плошчы. 22 ліпеня 2025 года і ў наступныя дні тут была арганізаваная пашыраная святочная праграма, прысвечаная 70-годдзю заснавання высоткі. Пасвятленне яе ў бел-чырвона-белыя колеры штогод нагадвае, што нацыянальная свядомасць сапраўдных беларусаў не выкраслена з гісторыі прарасійскім да мозгу касцей Лукашэнкам і што пасля знішчэння рэжыму узурпатара няхай не адразу, але Беларусь стане абавязкова такой самай сучаснай і цывілізаванай, як суседняя Рэспубліка Польшча. Вельмі сімвалічна, што плошча, на якой размешчаны Палац культуры і навукі, таксама прайшла праз акупацыю нават з неаднаразовай зменою назвы. До 1928 года яна была саксонскай паводле імя саксонскага палацу, які знаходзіўся тут і быў страчаны падчас Другой сусветнай вайны. Пазней, до 1940 года, пляц меў назву Юзефа Пілсудскага. Потым, у час фашысцкай акупацыі, яна спачатку называлася Заксенплац, а затым Адольф Гітлер-плац. Пасля вайны вярнулася найменаванне саксонскае, а затым, перш чым зноў набыла гонар Юзефа Пілсудскага, гэта была плошча Перамогі до 1990 года. Пабудаваны напрыканцы 1940-х гадоў Селезска-Дамброўскі мост з'яўляецца адным з сімвалаў адраджэння польскай сталіцы. Гэта першы ўзноўлены мост у разбуранай пасля Другой сусветнай вайны Варшаве. Злучае цэнтральныя раёны сталіцы, Сяродмесце і Прага-Поўноц. We were talking about the sham elections that happened in Belarus, and of course we are standing with the Belarusian people. Верховная прадстаўніца Еўрапейскага звязу па іншаземных справах і палітыцы бяспекі эстонка Кая Калас, еўрапейская камісарка па пытаннях пашырэння Еўрапейскага звязу і ўзнаўлення Украіны, славенская журналістка, дыпламатка і палітычны дзеяч Марта Кос выступілі з сумеснай заявою з нагоды 5-й гадавіны сфальсіфікаваных прэзідэнцкіх выбараў у 2020 годзе. У звароце гаворыцца: рэпрэсіі, якія працягваюцца ў Беларусі, непрымальныя і павінныя спыніцца. Сотні тысяч людзей 5 гадоў таму мірна выступілі ў абарону дэмакратыі, але сутыкнуліся з жорсткім пераследам. Нядаўна вызваленыя палітычныя зняволеныя падзяліліся жахлівымі гісторыямі катаванняў. Толькі некаторыя з іх выйшлі на волю, але больш як за 1000 асобаў па-ранейшаму знаходзяцца ў зняволенні ў жорсткіх умовах. Мы заклікаем улады Беларусі неадкладна вызваліць усіх палітычных зняволеных, спыніць рэпрэсіі і ўвайсці ў інклюзіўны нацыянальны дыялог. Разгром грамадскай супольнасці, што працягваецца, павінны спыніцца. Беларусь таксама мусіць спыніць падтрымку незаконнай вайны Расіі ва Украіне. Мы полностью солидарны з народам няшчаснай краіны. З 2020 года Еўрапейскі звяз мабілізаваў 170 мільёнаў еўра на падтрымку грамадзянскай супольнасці Беларусі, незалежных СМІ і ахвяр рэпрэсіяў і будзе працягваць уводзіць санкцыі ў дачыненні да тых, хто падаўляе дэмакратыю і парушае правы чалавека. Еўрапейскі звяз будзе падтрымліваць дэмакратычную супольнасць Беларусі на яе шляху да вольнасці столькі, колькі спатрэбіцца. Беларускія дыяспары за мяжою арганізавалі шматлікія акцыі ў падтрыманні Беларусі. Дэманстрацыі з лозунгамі супраць дыктатуры Лукашэнкі, акрамя Варшавы, адбыліся ў Стакгольме, Хельсінкі, Празе, Парыжы, Берліне, у Злучаных Штатах Амерыкі. У лістападзе 2025 года Беларусь апынецца ў цэнтры ўвагі ААН. Дзяржаву будуць разглядаць у межах універсальнага перыядычнага агляду. Беларускі ПЭН-цэнтр, міжнародная праваабарончая няўрадавая арганізацыя, якая аб'ядноўвае прафесійных пісьменнікаў, паэтаў, журналістаў, і ПЭН-Амерыка ўжо зараз малююць вельмі змрочную карціну. З 2020 года пасля прэзідэнцкіх выбараў і масавага супраціўлення гвалту, хамству і ілжы рэжым у Беларусі не спыняе сістэмны і самы жорсткі наступ на свабоду слова, нацыянальная культура
культуру і мову. У справаздачы лічбы, ад якіх мароз па скуры, больш за 5800 зафіксаваных парушэнняў культурных і звычайных чалавечых правоў, якія існуюць у абсалютнай большасці народаў свету. 159 дзеячаў культуры, уключаючы 40 пісьменнікаў за кратамі альбо пад хатнім арыштам паводле сфабрыкаваных абвінавачванняў. Сярод іх лаўрэат Нобелеўскай прэміі Алесь Бяляцкі, юрыст і пісьменнік Максім Знак, журналістка Кацярына Андрэева-Бахвалова. 5 творцаў памёрлі ў зняволенні. Рэжым знішчае культурную сераду пад корань. Ліквідавана больш за 1192 недзяржаўныя арганізацыі, з іх 250 культурніцкіх, закрытыя як мінімум 5 незалежных выдавецтваў, забароненая 141 кніга, у тым ліку і на беларускай мове, як шкодныя для нацыянальных інтарэсаў. Апошняе словазлучэнне ў двукоссі. Таксама 81 кніга ўнесеная ў спіс гэтак званых экстрэмісцкіх матэрыялаў разам з сотнямі іншых твораў ды публікацыяў у сацыяльных сетках. Культурныя установы, радыё, тэлебачанне, сацыяльныя сеткі прадзяржаўнага сектару пераўтвораны ў рупар прапаганды, арт-пляцоўкі просто ў пустэчу. Незалежнаму мастацтву застаецца толькі падполле. Беларуская мова, прызнаная ЮНЕСКО безабаронную, выцясняецца адусюль. Дыскрымінацыя скарачае колькасць носьбітаў, кнігі на беларускай мове пад асобным наглядам, навучанне на мовах суседніх дзяржаваў, польскай, літоўскай, латвійскай, украінскай пад жорсткай забаронаю. Любая падтрымка нацыянальных меншасцяў абвяшчаецца экстрэмізмам. ПН-арганізацыі ўсяго свету патрабуюць без прамаруджвання спыніць ізаляцыю арыштаваных, вызваліць усіх затрыманых паводле палітычных матываў за мірныя выказванні сваіх думак, адмяніць пашпартны дэкрэт і рэпрэсіўныя папраўкі ў закон аб грамадзянстве. Яны настойваюць на заканадаўчых і судебных гарантыях бяспечных умоваў для захавання вольнай творчасці і беларускай культуры, пакуль яшчэ ёсць што захоўваць. Не менш жахлівыя лічбы на 5-ю гадавіну мірных пратэстаў прыводзіць праваабарончы цэнтр «Вясна». Па-першае, роўна 5 гадоў таму, 10 жніўня 2020 года ў Менску быў забіты Александр Тарайкоўскі, які стаў першай ахвярою з ліку мірных дэманстрантаў. Мужчына быў застрэлены сілавікамі ва ўпор, але ніякай крымінальнай справы з гэтай нагоды заведзена не было. У 2022 годзе з-за перажыванняў за сына памёр бацька Александра Валеры. Далей прыводзяцца лічбы, якія не падаюцца нейкаму асэнсаванню, каментару, нават найменшаму здароваму сэнсу. За 5 гадоў рэпрэсіяў у Беларусі зафіксавана больш за 100 000 фактаў пераследу. Жорсткасць і бесчалавечнасць сілавікоў у ліпені і жніўні 2020 года абурыла ўсю міжнародную супольнасць, але з таго часу сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі нават значна пагоршылася. Рэжым працягвае адбіраць у людзей волю, здароўе, сем'і, дом, а ў некаторых нават жыццё. Катаванне, збіванне, нечалавечыя ўмовы ўтрымання, ціск на сваякоў, прымусовая высылка палітвязняў з краіны, цяжкая рэчаіснасць, у якой вымушаныя жыць беларусы кожны дзень. Сёння за кратамі як мінімум 1187 палітвязняў, яшчэ некалькі дзесяткаў чалавек утрымліваюць у ІЧУ па ўсёй краіне паводле палітычных адміністрацыйных артыкулаў. За гэты час 4064 чалавекі атрымалі статус палітвязня, 8532 асобы сталі фігурантамі крымінальных справаў паводле палітычных матываў. З іх 1765 жанчыны. 8 чалавек сканалі за кратамі. 1620 цалкам адседзелі свае тэрміны. 206 вязняў сумлення знаходзяцца ў стане асаблівай рызыкі паводле рэзкага пагаршэння здароўя. 3673 чалавекі асудзілі за ўдзел у акцыях пратэсту. 180 асобаў асуджаныя завочна. Паводле палітычных крымінальных артыкулаў асудзілі 85 замежных грамадзянаў. У самом цэнтры Варшавы з'явілася сімвалічная клетка з жывым чалавекам унутры. Гэта акцыя Amnesty International Польска, якая мела на мэце прыцягнуць увагу да рэпрэсіяў у Беларусі. «Вясна» пабывала на акцыі, сабрала каментары ад яе арганізатараў, удзельнікаў і наведвальнікаў. Для варшавян гэта відавочна цікава і неспадзявана, таму што клетка ў цэнтры горада. І калі нейкі чалавек знаходзіцца ў клетцы, яны падыходзяць і пытаюцца, што наогул адбываецца. І шмат для каго гэта сапраўды з'яўляецца шокам. Літаральна ў суседняй краіне працягваюць існаваць людзі-палітвязні. 20 верасня таксама ў кастрычніку і лістападзе ў Варшаве будзе гасцяваць беларускі вольны тэатр з прэм'ерою спектакля «Ужонт прыемнасці». Офіс задавальненню. Гэта нечаканая, іранічная і балючая пастаноўка, у якой тэатр адкрыта разглядае складаныя тэмы. Гэта чарговы спектакль адной з самых смелых тэатральных групаў свету, якая вымушаная была пакінуць Беларусь пасля падзеяў 2020 года і цяпер працуе ў выгнанні. Іх творчасць стала голасам тых, хто быў пазбаўлены радзімы, а тэатр прасторы і свабоды, якая не ведае межаў. Тым, хто купіць квіток на спектакль, прапануецца адмысловае запрашэнне на закрыты паказ фільма пад назваю «Цэнтральны», які будзе дэманстравацца 19 верасня.
верасня. Фільм, який афіцыйна забаронены беларускімі ўладамі. У ім распавядаецца гісторыя легендарнага універмагу ў Менску, месца, якое было сэрцам паўсядзённага жыцця сталіцы. Сёння фільм з'яўляецца сведчаннем свету, якога больш не існуе. Працягласць спектаклю 90 хвілінаў без антракту, мовы польская, англійская, беларуская і расейская. Узрост рэгламентуецца 18+, з папярэджаннямі. Гледача чакаюць гучныя выбухі, дым, страбаскопы. Спектакль утрымлівае матэрыялы для дарослых, у тым ліку нецэнзурную лексіку, сцэны гвалту і сексуальныя намёкі. Квіткі коштам да 80 злотых, па ільготным тарыфе 60 злотых. Такія даступныя для людзей з інваліднасцю, пенсіянераў, студэнтаў, а таксама моладзі да 25 гадоў жыцця. Падчас канферэнцыі «Новая Беларусь», што скончылася сёння ў Варшаве, прэзентавалі даведнік узнагароды Беларусі, паведамляе Рэформ Ньюс. Выданне дэманструе плён дзейнасці геральдычнай рады пагоня, створанай 19 жніўня 2022 года. Мэта грамадзянскай ініцыятывы – вырашэнне праблемаў нацыянальнай сімволікі, геральдыкі, эмблематыкі, узнагароднай сістэмы, уніфармістыкі і атрыбутыкі. На думку рады, сучасная лукашысцкая сістэма узнагарод не з'яўляецца прыкладам арыгінальнасці ці выдатнага дызайну, як гэта маецца ў іншых зніклых ці пакуль яшчэ існуючых дыктатурах. Усе цяперашнія афіцыйныя ўзнагароды постсавецкай Беларусі выкананы ў савецкай стылістыцы і эстэтыцы. Часам яны не больш як копіі ўзнагарод СССР, што толькі падкрэслівае іх другаснасць. Спробы ўвесці ў савецкі камплект сапраўды беларускія ўзнагароды ў 1990-е гады скончыліся няўдала. Напрыклад, ордэн Кастуся Каліноўскага ніколі не ўручаўся і быў скасаваны паводле рашэння Лукашэнкі. А ідэалагічна нейтральныя ўзнагароды, у тым ліку медаль і ордэн Францыска Скарыны, за час дыктатуры былі цалкам дыскрэдытаваны, паколькі шмат хто з узнагароджаных імі нічым не вызначаўся перад Беларусю, а часам і наадварот з'яўляюцца адкрытымі ворагамі нашай дзяржавы і нашага народа. Усяго ў даведніку апавядаецца пра 23 ўзнагароды. Распрацаваныя радай ужо цягам некалькіх гадоў уручаюць Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, Аб'яднаны пераходны кабінет Беларусі і часовая вайсковая камісія Беларускай вызвольнай арміі. Выданне ўжо ёсць у інтэрнэт-продажы на камунікат.орг. Як і абяцалі сіноптыкі, сёння ў Беларусі моцныя залевы, маланкі, навальніцы. Пра ўрон ад іх у нашым заўтрашнім выданні. Бывайце здаровыя і імкніцеся жыць як мага больш заможна. Да пабачэння.